Вітанкі, сябры! З вами Барсучок Дзёма і хвілінка цікавостак пра прыроду. Сёння мы выправімся да азёраў. Вы ведаеце, якое возера ў Беларусі самае вялікае? Яго даўжыня амаль 13 кіламетраў, а шырыня каля 10. Здагадаліся? Так, гэта возера Нарач. А якое возера самае глыбокае? Яно знаходзіцца ў Віцебскай вобласці, і яго глыбіня цэлыя 53 метры. Называецца яно возера Доўгае. Цікава, правда? А вы ведаеце, дзе ў Беларусі азёраў найболей? Напішыце ў каментарах і падзяліцеся сваімі улюбёнымі азёрамі. Калі хочаце даведацца яшчэ больш цікавінак пра прыроду, не прапусціце наступны выпуск перадачы «Чароўнае возера». Да сустрэчы, сябры! Разам да ведаў!